Партнёр праграмы кампанія МТС. Якасная і надзейная мабільная сувязь па ўсёй Беларусі. День добрый, панове! Вёска Дымова, Шкловский район, Могилевская область, Республика Беларусь. Ну, правда, выбачайте, шильды я тут Дымова не знайшоў, але мясцовыя жыхары мяне запэўнілі, што вось гэта і ёсць. Вось пакуль ішоў, панове, да Дымова, ні адной хмаркі не было, а тут скурила і дождж пачаўся. Ну, дык вось, што да Дымова. Ведаеце, што, панове, вось гэта зараз тут усё больш палёў, а калісьці тут жа былі непралазныя лясы. Ну, і людзям, каб гэта пасеяць жыта ды спячы сабе буханку хлеба, трэба было гэтыя лясы усе рубаць, пні карчаваць, ды дзялянку рабіць, каб жыта сеяць. Ну, і вось адзін чалавек у гэтых мясцінах пачаў тут разрабляць сабе дзялянку. Дзень ён гэта дрэва сячэ, 2 сячэ, 3 сячэ, пні карчуе, а на 4-й стаміўся, сеў гэта на пянёк, ды ўжо і адпачывае, так цяжка яму стала. Аж тут ідзе нейкі дзядзька. Спыніўся ля яго ды кажа: што, чалавеча, стаміўся? Давай дапамагу табе. І не ўспеў ён, значыцца, вокам маргнуць, як ужо дзялянка разроблена, пні ўсе выкарчаваны, спалены, а попел па полю рассеяны. Ну і вось той чалавек, значыцца, на гэтай дзялянцы пасеяў жыта, будаваў сабе хату, ну і разбагацеў, багатыром стаў, дзякуючы прахожаму гэтаму дзіўнаму. Ну і вось аднойчы ў святую нядзельку гэта выйшаў ён са сваёй вось хаткі, сеў на ганак ды есць хлеб з маслам. А побач якраз праходзіў нейкі дзядок старенькі з торбачкай і з кіёчкам. Гэта дзядок падыходзіць да яго ды кажа: чалавеча, ведаеш, што гэта я ўжо 3 дні іду, не еў нічога, так цяжка мне ісці, можа б ты кавалачак хлеба мне даў? А той глянуў на яго: ах ты, кажа, старчуга, ходзіш ты тутака, да я лепей сабацы сваёй дам, бо яна маю хату сцеражэ, а ты, старчуга, ходзіш тут, паветра толькі псуеш, а ну ідзі адсюль, пакуль на цябе сабаку не нацкаваў. І вось толькі гэта ён так сказаў, як глядь, а перад ім не дзядок старенькі стаіць, а той чалавек, што яму дапамог багатым стаць. От і зразумеў ён, што гэта сам Бог да яго прыйшоў, але позна ўжо, панове, было, бо як зіхне маланка з чыстага неба, ды як пайшоў дым з яго хаты, і ўсё ў дыму стала, а калі дым рассеяўся, то а ніхто анічога не ўбачыў. Ні чалавека, ні хаты, ані поля. А на тым месцы быў такі ж магутны лес, як і да таго. І вось людзі гэтае месца пачалі называць месца, дзе багацце дымам пайшло. Дымаўка, а пасля проста Дымава.
Вось такая, панове, казка. Праўда гэта ці не, Бог яго ведае. Таму што настолькі гэта ўсё даўно было, што сённяшнія людзі аб тых часах і не памятаюць. Але вось адзін сённяшні гісторык мне распавёў, што, магчыма, назва вёскі паходзіць ад адзінкі сялянскай гаспадаркі, таму што ў Вялікім княстве Літоўскім адзінку сялянскай гаспадаркі называлі проста дым. Энцыклапедычная даведка. Дым. Сялянская гаспадарка ў Вялікім княстве Літоўскім. У 14-18 стагоддзях гэта быў гаспадарчы комплекс малой, а бывала і вялікай, якая не падзялялася сям'і. Складаўся з хаты, гаспадарчых будынкаў, розных сялянска-гаспадарчых угоддзяў, рабочай і прадукцыйнай жывёлы, гаспадарчага інвентару. Ступень забяспечанасці розных дымаў, рабочай сілай і асноўнымі сродкамі вытворчасці не была аднолькавай, але, як правіла, дастатковай для нармальнага функцыянавання сялянскай гаспадаркі. Ну, магчыма, панове, калісьці тут і быў адзін дым, адна сялянская гаспадарка. Жыў тут нейкі дзядзька з сынамі, вось, даглядаў пчол, які сёння тут. Ну і каб не плаціць шмат падаткаў, не хацеў падзяляць гэтую ўласнасць. Казаў, што ў нас з сынамі адна хата, адна печ і адзін дым з яе ідзе. І таму мы за адзін дым толькі і плацім. Ну, хітрун такі быў. Ну, магчыма, людзі на яго і пачалі зваць так, дым. Ну, а на сыноў яго дымавыя хлопцы. Ну, усяк магло быць, панове, таму што вёска гэта вельмі старажытная. І ў летапісах яна ўзгадваецца яшчэ аж у 1541 годзе. Дымаву, панове, спаўняецца 467 гадоў. Але калі капнуць глыбей, паважанае панства, то Дымава можа спраўляць сваё тысячагоддзе. І вось чаму. Справа ў тым, што недзе ў другой палове 19 стагоддзя вось тут каля Дымава быў знойдзены старажытны могільнік і было раскапана тут аж 12 старажытных курганоў. І вось у гэтых курганах знайшлі і кераміку, і нажы, і скроневыя дротавыя кольцы, і бронзавыя кольцы, пазалочаныя пацеркі, ну шмат чаго іншага. І вось калі гэта ўсё навукоўцы ўбачылі, то яны ў адзін голас сказалі, што гэта пахаванні 10-го, пачатку 11-го стагоддзя. І жылі вось тут ніхто іншыя, як старажытнае, магутнае племя крывічоў. Энцыклапедычная даведка. Крывічы. Аб'яднанне усходнеславянскіх плямён, якія жылі ў басейне верхняга Дняпра і заходняй Двіны, вядомы па археалагічных помніках і пісьмовых крыніцах. На думку адных вучоных, назва паходзіць ад слова «крэўныя», блізкія па крыві. На думку другіх, ад імя балцкага язычніцкага першасвяшчэнніка крыві крывейка. Упершыню крывічы упамінаюцца ў аповесці мінулых гадоў пад 859 годам. Апошні раз у рускіх летапісах названы пад 1162 годам, як насельніцтва полацкага княства. Назва «Крывіцкая зямля» на тэрыторыі Беларусі захоўвалася да 14 стагоддзя. У хроніцы зямлі прускай гаворыцца, што ў 1314 годзе Тэўтонскі ордэн напаў на крывіцкую зямлю, разбурыў Наваграда. Відаць, да крыжакоў назва крывічы трапіла праз балтамоўнае насельніцтва, якое здаўна межавала з крывічамі. Раскапаў, панове, гэтыя курганы чалавек, які нарадзіўся далёка адсюль, у Расіі, а сюды ён быў прысланы як чалавек ваенны. І вось калі ён прыехаў на Беларусь, то ён настолькі быў зачараваны гэтым краем, а больш за ўсё гэта сівою даўніной беларусаў. А звалі гэтага чалавека Мікалай Мацвеевіч Турбін. Энцыклапедычная даведка. Турбін Мікалай Мацвеевіч нарадзіўся 4 чэрвеня ў горадзе Елец Арлоўскай губерніі. Беларускі і рускі археолог.
правадзейны член Маскоўскага археалагічнага таварыства. Скончыў Мікалаеўскую акадэмію генштаба. Даследаваў курганы ў Быхаўскім, Мсціслаўскім, Аршанскім паветах, а таксама у вёсцы Дымава. Разам з Еўстафіем Тышкевічам даследаваў курганы ў Барысаўскім, Мінскім і Гуменскім паветах, а таксама праводзіў раскопкі ў Заслаўі, арганізатар і першы старшыня Маскоўскага нумізматычнага таварыства, ганаровы член таварыства вывучэння Магілёўскай губерніі, удзельнік першага міжнароднага археалагічнага з'езда. Мікалай Турбін, панове, лічыцца адным з першых, хто пачаў раскапваць курганы на Шклоўшчыне. А сюды ён патрапіў вось як. Справа ў тым, што ён быў нумізмат, збіраў капейкі. І вось нехта яму распавёў, што недзе тут была знойдзена вельмі рэдкая капейка Уладзіміра Святога. Такіх капеек усяго 5, і адна з іх была знойдзена на Беларусі. І вось тады Турбін разгарнуў тут свае раскопкі. І ён настолькі захапіўся археалогіяй, што пачаў гэтай справай займацца прафесійна, а раскопваў курганы ён вось у гэтым лесе каля Дымава. І вось тут, панове, у гэтым лесе і па сённяшні дзень яшчэ знаходзіцца каля 40 курганоў 10-го, пачатку 11-го стагоддзя. Вось Мікалай Турбін пачынае пісаць навуковыя працы пра курганы, і гэтымі працамі зацікавіліся ў Маскве. І адзін маскоўскі археолог сказаў, што вось раскопкі, праведзеныя каля вёскі Дымава Мікалаем Турбіным, гэта адны з каштоўнейшых раскопак, праведзеных у краіне палачан. Мікалай Турбін, ён вельмі шмат падарожнічаў. Ён падарожнічаў і па Егіпце, Кітаю, Індіі, Японіі. І вось, пабачыўшы розных дзіваў, ён жыць усё ж такі вырашае менавіта вось тут, на Беларусі, на Шклоўшчыне. І вось каля вёскі Дымава, там, дзе ён праводзіў раскопкі, Мікалай Турбін будуе сабе дом. Вакол дома розныя гаспадарчыя пабудовы, а таксама закладае тут парк. І вось пра дымаўскую сядзібу Турбіных становіцца вядома не толькі на Шклоўшчыне, а і далёка за межамі Беларусі. Як я вам ужо казаў, што Турбін ён быў заснавальнікам і першым старшынёю Маскоўскага таварыства нумізматаў. І вось сюды да яго ў госці пачынаюць прыязджаць нумізматы з Масквы, з Петербурга, з іншых мясцін. І тут, у гэтым доме, яны абмяркоўваюць розныя свае пытанні, ладзяць вечарыны. Ну і вось пасля Другой сусветнай вайны у доме Турбіных знаходзіўся дом інвалідаў. А вось на сённяшні дзень помнік архітэктуры канца 19 стагоддзя крышачку прыйшоў у заняпад.
Раней, панове, ад самага дома Турбіных вось да гэтага дымаўскага возера быў вельмі прыгожы спуск, а над возерам тут стаялі альтанкі. І вось мясцовыя жыхары мне пра гэтае возера распавялі адну такую легенду. Яны называюць гэта дымаўскае возера яшчэ ціхім возерам, спакойным возерам. І вось чаму. Яны кажуць, што калісьці у Дымава жыла адна дзяўчына, якая сябравала з хлапцом. Ну, але той хлапец яе падмануў і не жаніўся з ёю. І вось яна вельмі моцна пакутавала і нідзе не знаходзіла спакою сабе. А пасля прыйшла да гэтага возера і утапілася. І кажуць, што тут яна знайшла свой супакой. І пасля таго, як яна тут тапілася, расказвае, што возера стала вельмі-вельмі спакойным, што нават у самыя буйныя вятры тут не ўбачыце ні адной хвалькі. Страшный ответ всем. Жил я свой век, да не так, как человек. Жил я свой век, да не так, как человек. Горю я, беды ряду я. Горю я, беды ряду я. Турбіна было двое дзяцей, гэта Коля і Ліда. І ён нават у гонар сваіх дзяцей назваў две суседнія вёскі тут побач з Дымава. Гэта вёска Коліна і вёска Лідзіна. Ну і вось Ліда пасля рэвалюцыі она з'ехала ў Італію. А Коля, ён, як і бацька, займаўся археалогіяй, раскапаў курганы. І вось аднойчы, кажуць, ён раскапаў курган і знайшоў там чэрап. І яму стала адразу дрэнна, і яго паспелі давесці да Віцебска, і ў Віцебску ён і памёр. І вось кажуць, што раскапваць курганы гэта вельмі небяспечна, таму што ніхто не ведае, ад якой хваробы памёр чалавек, які пахаваны ў гэтым старажытным кургане. І той, хто гэты курган раскапае, ён можа захварэць той жа страшнай хваробай. І вось, кажу, так і здарылася з маладым Мікалаем Турбіным. У Дымаўскім парку Турбіных, панове, захаваліся яшчэ ліпавыя алеі і вось такія старыя дрэвы, якім ужо каля 200 гадоў. І вось гэтыя дрэвы, панове, яны ахоўваюцца законам як помнік прыроды.
Па шляху на Дымова за стараселем ляжыць вось гэты старажытны валун. І вось тут, у гэтых мясцінах, яго называюць удові камень. І вось чаму. Кажуць, удовы яго называюць таму, што калі у якой жанчыны быў вельмі дрэнны муж, там піў гарэлку, біў яе, ганяў, то яна ішла да гэтага валуна, сядала на яго, крышачку пасядзець і ідзе да хаты. І тады праз дні 3-4 яе муж паміраў. Але гэта, кажуць, было вельмі небяспечна. Таму што калі хто убачыць, што яна села на гэты валун, то тады ўжо захварэе і памрэ яна. Але вось, гледзячы па тым, што да гэтага валуна сцежкі ўжо даўным-даўно няма, значыцца, тыя страшныя часы мінуліся, і сем'і ў гэтых мясцінах вельмі моцныя. А я вам, паважаны, скажу, што каб не шукаць удовінага камня, трэба больш адзін аднаму гаварыць пяшчотных слоў. А яшчэ можна скарыстацца сваім мабільным тэлефонам МТС і паслаць смс-ку са словамі «Я тебе кахаю». Ну, а кампанія МТС даставіць смс да абанента, таму што МТС – гэта надзейная сувязь. Недалёка ад удовінага камня, вось тут па шляху на стараселе, была карчма. І вось карчмаром у гэтай карчме быў Шлёмка. Ну і вось аднойчы дзядзька Петро з Дымова зайшоў перакусіць у гэтую карчму. Ну і, кажу, Шлёмка даў яму курачку. Ну, ты гляну на курачку, такая: «Шлёма, што гэта ты мне даў?» І кажа: «Гэта курачка, тут же такі адны скура ды косці». Шлёмка гляну на яго, кажа: «О, Петро, а што ж гэта ты хацеў? Ты што, можа, хацеў, каб на ёй яшчэ і пер'е было?» Да пабачэння, панове!